Не было рані нічога, а тепер усяху много. За гэта і мы мусім падзякаваць Богу. Ён стварав наш свет у жанры фристайлу, промовіў будьма, і Беларусь паўстала. Іхтыязаўры, ды іншыя цмокі. Мы на пачатку в океане моглі, а потым пакінулі водныя нетры. І займелі мы назву неўры. Неўры з давён ад першых вякоў пераўтвараліся ў ваўкоў. Такая вось звычка была ў народа. Жыці не пярун да шмок, ды кола сварога. У паганскіх багоў продкі нашыя верылі, але хрысціянства ўжо грукае ў дзверы. Будьма ведаць свой род, шалёны народ, беларускі народ. Год 862 ад нараджэння Хрыстова. Пра Полацак першыя летапісныя словы. У тым Полацку збудуюць сабор Святой Софіі. У свеце былі толькі тры такія. Там тыш і князь, Усяслаў чарадзей. Быў чоткі персанаж, але слухай далей. У Полацку жыла Ефрасінія святая. Памяць пра яе ў стагоддзях не тая. Для яе зрабілі знакаміты крыж. Не просто супер, а супер звыш. Але ў апошнюю вайну артефакт прапаў. Такі вось, прабачце, мясцовы краль. Ідзем далей, не марудзім доўга. Час надышоў князя Міндоўга. І тут мы зацяміць мусім з табой. Тады Беларусь называлі Літвой. А дакладні вялікім княствам літоўскім. З гербам пагоні, суперскім войскам. Пакрочым далей сваім шляхам пыльным. Князь Гедымі, засновы Віллю. Сон легендарны, фаўчара ў латах. На Вікіпедыі пра гэта багата. Будьма ведаць свой род, шалёны народ, беларускі народ. 1362, шарацадзіды, лунаюць стрігі. Нашыя войскі ля сіняй вады разбілі трох ханаў Золотой Орды. І княства літовскае раптом, опа, зрабілася буйнейшай дзяржавай Європы. Давайте далі разгортваць світа. У княстве літовскім княжы Твітам. Тевтонскі орден нам пагражае. Пад Грунвальдам бітва ўсё вырашае. Вітаў з Ягайлам, польскім каралём, крыжаков адправілі ў металалом. Францішак Скарына, конкретный мажор, учился не у Полоцку, а за межой. Из гэтай навукой ён добра парадзіў беларускую біблію. Выдаў у гразе вайскоўцы былі ў форме не горшай. Паклалі маскоўскае войска пад горшы ў 1514 годзе. Але годзе пра гэта, наперад мы пойдзем. Хвілінны прыпынак, зараз і тут зацверджаны трэці літоўскі статут. А пад Кірхольмам разбілі шведаў. Відаць, ты пра гэта раней не ведаў. Будьма ведаць свой род. У Магілёве ў бітве апантанай 7000 палегла акупантаў. Якіх акупантаў? Ну гэтых, з усходу, прадстаўнікоў братніх расійскага народу. Іх называлі яшчэ маскаліты, а мы ўжо ў рэчы жылі паспаліты. Беларуска, літоўска, польская дзяржаве, і чамусьці суседзі ўсіх раздражнялі. Тры падзелы рэчы паспалітай вось так узялі нас і падзялілі. Найбольшую частку з'ела Расія. Сярод шляхты незадаволенасць спее. На сцэне з'явіўся Тадэуш Касцюшка. Запомніць імя гэта трэба, таму што Тадэуш канкрэтны быў рэвалюцыянер. Свабоду, роўнасць, братэрства, веру. Змагаўся за гэта нават у штатах, але рускі царызм яго кінуў за крат. Будьма ведаць свой род. Падчас наполеонаўскага землятрусу з беларусамі біліся беларусы. А ў 1863 паўстанні ізноў пажарышча з'ездзіць. Кастусь Каліноўскі, сын Беларусі, у розпачы быў у гаркоці ў скрусі. Падняў касінер, смела біўся ў палях, але ў пятлі на лукішка. Скончыў свой шлях. Свет на мяжы 20-го стагоддзя. Трэба падымаць культуру ў народзе. Багушевіч, Богданович, Купала і Колас, Ластоўскі, Луцкевіч, багата было вас. Десяткі і десяткі выбітных імёнаў. Але ўжо рэвалюцыя палае чырвоным. Ну вось, у рэвалюцыйных шахах з'яўляецца новая дзяржава. Завецца прыгожая яна, ВНР. Яе ўтварэнне святкую і цяпер. Але раптам аднекуль стірки ад публіка. З'яўляецца іншая на табе рэспубліка. Завецца ўжо не рамантычная яна. Савецкая, сацыялістычная. 20-е гады, векапомны час. Беларусізацыя пануе ў нас. Пісьменнікі пішуць выдатныя творы. Мастакі ў Вітебску заўсёды ў гуморы. І гэтак было, пакуль не прыйшоў год 37-й. Крывавае шоу. Але то, що була праведная, і вось тебе пекла, другая сусветная. Были окупанты, были партизаны, краину ізноў на шматки разгрызали. Ізноў беларусы, з абодвух боков, льецца кров, родных братов. Конец войне, сдавай автомат. И пусть уже у небе летит космонавт. Пашеру про мову свою говори. Спевайте про ясы, громче рестеры. Борыски храни, вы находки у НАСА. А мы застанемся с краины сам НАСом. Республика Беларусь, ей назва теперь. Принятый стяг, затверженный е. Спеваются песни, читаются верши. Год 1991. Будьма ведать свой род. Шалёный народ, беларускі народ. На гэтым шматкропе у руки вам стяг. Хай кожны напіша, уласны протяг. Будьма ведаць свой род.
шалёный народ, белорусский народ. Будь маведы твой род, шалёный народ, белорусский народ. Будь маведы твой род, шалёный народ.